Профессия юриста шмат гадоў уваходзіць у топ-10 самых популярных не толькі ў Беларусі, але і ва ўсім свеце. У Гомельскай вобласці ў сферы юстыцыі і правасуддзя сёння працуе каля 1300 чалавек. І ўсе ў розных накірунках, ад адвакатуры да аддзелаў ЗАГС. Дарэчы, у нашым рэгіёне юрыстаў рыхтуе 2 ВНУ, і конкурсы ў іх дасягаюць 20 чалавек на месца. Очень гибкая профессия, потому что законы ж меняются каждодневно. И мы, вот что нам придает возможность быть такими, какими мы есть, мы вечные студенты. Вот сейчас говорят, что очень много юристов. Много, действительно. Но ведь в профессии можно стать первым даже среди огромного количества людей. Для этого только надо приложить силы. Гэты рэцэпт старшыня Гомельскай абласной натарыяльнай палаты Маргарыта Жорава прымяняе і ў сваім жыцці, удастоена шматлікіх узнагарод, у прафесіі ўжо 36 гадоў. За гэты час пераканалася, гэта не проста работа з паперамі і законамі, а ў першую чаргу з людзьмі. Таму ва ўсіх юрыдычных прафесіях важна не толькі уважлівасць, сур'ёзнасць, адказнасць і прынцыповасць, але і ўменне разбірацца ў чалавечых якасцях. Наша работа, работа юриста, сродни профессии врача, но к врачам люди приходят с физической болью, а к нам, адвокатам, приходят люди с душевной болью. Потому что, как правило, к нам обращаются, когда у людей возникают какие-то проблемы, когда очередное дело провел и у тебя все получилось, это вот в этом черпаешь вдохновение и видишь, что работа выполнена не зря. Юрысты – гэта не толькі кансультанты. У сіняй форме і пагонах іх можна сустрэць у органах прокуратуры і следства. Ім даводзіцца расследаваць самыя заблытаныя справы, сутыкацца са злачынцамі і ў рэшце рэшт аднаўляць справядлівасць. Кожнае уголовнае дзела не пахожа сваёй, канешне, служабнай дзейнасці, работая сотрудникам, рядовым сотрудникам, следователям, выбывая на место происшествия. Мне судьбой не было уготовано применять табельное огнестрельное оружие, но наши сотрудники сталкиваются с такими моментами. Аркадзь Трацяку прафесію юрыста абраў 20 гадоў таму. Кажа, марыў пра гэта з дзяцінства і аб сваім выбары ні разу не пашкадаваў. Падобны лёс і ў старшага прокурора Людмілы Зызнік. За плячыма 14 гадоў стажу. Эта работа очень нелёгкая і она должна быть интересна изначально для того, чтобы человек хотел ею заниматься, чтобы было желание ежедневно расследовать какие-то уголовные дела либо участвовать в каких-то сложнейших процессах, в судах. Юристы не только шукают злочинцев, обороняют правы невиноватых и контролируют захование законов. Некоторым досталась роля больше романтичная – сполучать закаханные пары шлюбом. Жанна Ігнатенко у гэтым амплуа 15 годов. И у весь гэты час на працу ходит, как на свято, у прамым сэнсе. Дзякуючы ёй, свои адносіны узаконілі амаль 600 пар. Очень приятно в городе, с тобой здороваются молодые люди. Здравствуйте, как вы поживаете? А вы нас расписывали, или вы у нас ребеночка регистрировали. То есть практически мы вхожи в каждый дом, в каждую семью. С нас, с нашей работы начинается летопись семьи. Адвокат, прокурор, нотариус, следчы ці работнік ЗАГСа. Спецыяльнасцяў шмат, сутнасць адна. Усе гэтыя людзі – юрысты. Часам у іх працы ёсць рызыка і небяспека, а часам – радасць і шчасце. Але ў любым выпадку яны заўсёды стаяць на абароне правоў і законных інтарэсаў кожнага з нас. Ганна Кавалёва, Алена Васілюк, Ігар Марышчынка, Тэлерадыёкампанія «Гомель».